Вітаю вас, мы зноў у студыі Еўрарадыё, я Марыя Вайтовіч. Сёння мы гаворым пра студэнтаў і адукацыю, тэму, якая закранае тысячы беларусаў як унутры краіны, так і за яе межамі. У нас у гасцях прадстаўніца кабінета па моладзевай палітыцы і студэнцтве Маргарыта Ворахава. Вітаю. Прывітанне і дзякуй за запрашэнне. З ёй мы абмяркуем сітуацыю з дакументамі для навучання ў Польшчы і за мяжой, умовы для студэнтаў у Беларусі, міжнародныя кантакты і тое, што чакае маладых людзей у найбліжэйшай будучыні. Я заклікаю вас быць актыўнымі, задаваць свае вострыя пытанні ў чаце пад нашым стрымам, каментуйце, падпісвайцеся на наш YouTube-канал, канал Еўрарадыё, таксама канал Навокал, дзе мы пакідаем свае дакументальныя стужкі і, канешне, калі для вас гэта бяспечна. Мы пачынаем. Вось, Маргарыта, я ведаю, што вы прыехалі ў Варшаву не проста так. Што адбываецца ў гэтыя дні тут? Якія пытанні вырашаюцца? Так, я сапраўды прыехала не проста так. Мы працуем зараз над пытаннем, якое кранаецца ўсіх беларусаў, студэнтаў, якія паступаюць у Польшу. Гэта праблемы з тым, што былі ўведзены новыя змены ў заканадаўства Польшы ў гэтым, мне падаецца, у месяц таму. Так, якія ўводзілі новае абмежаванне для таго, каб студэнты міжнародныя маглі паступаць ва польскія універсітэты. І гэта абмежаванне тычыліся здачы экзаменаў умоўных і наогул паступлення ва універсітэты. І то бок на гэтым тыдні у нас былі сустрэчы і будуць яшчэ сустрэчы з міністэрствамі па замежных справах Польшчы і па адукацыі і культуры. Якія галоўныя вынікі, якія праблемы тэмы ўздымаліся і чаго ўдалося, ведаю, дамагчыся, магчыма, якіх рашэнняў? Так. Не ўсе яшчэ публічна, але магу акрэсліць тое, што нам паведамілі пра тое, што будуць уведзены новыя магчымасці для таго, каб здаваць экзамены моўныя. Мы ведаем пра тое, што былі даволі вялікія чэргі, і экзамены былі дасяжныя толькі там для здачы на C1, C2 у гэтай восені, але будуць уведзены дадатковыя сесіі экзаменацыйныя для студэнтаў, што даць магчымасць большай колькасці студэнтаў здаць гэтыя экзамены. Таксама будуць уведзены новыя магчымасці для таго, каб студэнты маглі прыехаць у Польшу здаць гэтыя экзамены. Консульства будуць паведамлены пра тое, што ёсць такі запыт у беларускіх студэнтаў, і консульства будуць гатовыя прынимаць беларускіх студэнтаў і запыты іх на візы. А вырашыліся неяк вось гэтае пытанне? Я памятаю, што была нейкая сітуацыя, калі студэнты яны паступілі, абітурыенты паступілі ў вузы, і яны не маглі неяк прыехаць, іх не маглі зачыць. Што тады адбылося і да чаго прыйшло? Так. Мы ведалі пра тое, што вось гэтыя змены будуць уведзены там некалькі месяцаў, але так атрымалася, што не ўсе студэнты даведаліся пра гэту інфармацыю ў час, і было ўведзена гэтае вакно для тых, хто не паспеў прайсці ўсе працэдуры ў дадзены срок. Ім быў дадзены большы перыяд на гэтай працэдуры. Але ведаю пра тое, што некаторыя студэнты нават з гэтым акном не паспелі падаць усе дакументы. На жаль, для гэтых студэнтаў, якія не паспелі гэта зрабіць і падавалі дакументы ўжо пасля 1 жніўня, яны не змогуць трапіць на адукацыю ў гэтым годзе, але будзе такая магчымасць на наступны год. Рэкамендавалі таксама паступаць на зрувку, падавацца на вось гэты нулевы год, так скажем, і мець магчымасць прайсці больш такую паступовую інтэграцыю польскага грамадства, вывучыць язык і потым ужо паступаць ва універсітэты. То бок вось такая рэкамендацыя была нам дадзена ад міністэрства. Зразумела, ёсць нейкія праблемы сёння з апастылямі дакументаў? Яны ёсць, насамрэч яны ёсць, але я ведаю, што шмат універсітэтаў зараз у Польшчы, у Літве, у іншых краінах яны прызнаюць беларускія дакументы без апастыляў, таму што яны ведаюць эту сітуацыю пра тое, што беларускі рэжым ён не дазваляе і хочуць гэтую супольнасць студэнцтва не дапусціць да таго, каб яны мелі магчымасць навучацца ва універсітэтах Еўропы, таму многія універсітэты ідуць насустрач. Калі не, то можете звяртацца да нас, да аб'яднанага пераходнага кабінету, і мы дапаможам знайсці нейкае вырашэнне ў такіх сітуацыях. То бок можна дамовіцца ўсё ж такі. Так. А есть, калі мы глядзім на Еўрасаюз, на краіны Еўрасаюза, і калі нас глядзяць, напрыклад, абітурыенты будучага года, якія яшчэ падумваюць, што трэба там паступаць недзе там за мяжой, ёсць нейкія краіны і улады краін, якія там больш фрэндлі, скажем так, у гэтым сэнсе, што вось максімальна, як часам кажуць, там Венгрыя, яна ў прынцыпе там
заплюшчвае вочы на нейкія там моманты з Расіі, так, і там расіянам там больш комфортна, напрыклад, так? Так. А вось калі пра беларусаў, якія краіны больш фрэндлі? Ну, мне падаецца, гэта такая даволі ачевідная гісторыя для нас. Мы ўсе ведаем пра тое, што Польша даволі класна і файна ставіцца да беларусаў, прымае беларускіх студэнтаў, ёсць шмат праграмаў, якія дазваляюць беларусам атрымоўваць адукацыю ў Польшы. Ёсць працэдуры ўсім таксама вядомыя. Калі не, то можна гэтыя працэдуры знайсці на платформе «Гэта моладзь», дзе мы гэтыя ўсе працэдуры распісваем, там з дакументамі, з экзаменамі, з тым, як гэтыя працэдуры праходзяць. Другая краіна, якая таксама даволі добра ставіцца да беларускіх студэнтаў, гэта Літва. Ёсць там і ЕГУ, пра якія, мне падаецца, усе ведаюць, што можна там атрымоўваць адукацыю, даволі проста паступаць в універсітэт. Але таксама і іншыя літоўскія універсітэты, яны даволі добра ставяцца да таго, каб прымаць беларускіх студэнтаў. Там ёсць шмат стыпендый, якія дасяжны для беларускіх студэнтаў. Вось, наогул мы забралі такую базу дадзеных пра паступленне ў розныя універсітэты. Ёсць краіны, у якіх там больш складаныя працэдуры паступлення, напрыклад, там у Германію там трэба прайсці яшчэ некалькі класаў навучання, каб атрымаць магчымасць паступаць у ВНУ, але ёсць краіны, якія даволі простыя па працэдурах, і вось на платформе «Гэта моладзь» ёсць такая база дадзеных з усімі стыпендамі, якія дасяжны для беларускіх студэнтаў. Там можна проста паклікаць па странах, паглядзець, якая страна больш падабаецца, і там ужо знайсці для сябе магчымасці. І ў прынцыпе, напэўна, што калі бацькі, ну і самі там будучыя студэнты, яны знаходзяцца там у Беларусі, канешне, разумеючы, што яны рызыкуюць, і што гэта не вельмі бяспечна, так, яны могуць залезць на гэтую платформу і падабраць да сябе і разабрацца ўвогуле ў гэтай усёй сістэме, так, правільна кажу? Так. Мы таксама аказваем кансультацыі, калі будзе патрэба ў студэнтаў, не ведаю, узнікаюць нейкія пытанні, мы заўсёды бескаштоўна адказваем на ўсе пытанні, якія... Вось мы паказалі, тут паразмаўлялі пра апастылі, што ёсць такая праблема, што калі што можна да вас звяртацца. Дзякую за гэтую магчымасць пераходнаму кабінету і непасрэдна вам. Але з якімі яшчэ праблемамі сёння сутыкаюцца студэнты і ў Беларусі? Слухайце, давайте вось менавіта пра студэнтаў у Беларусі паразмаўляем, бо мы працуем для беларусаў, так, і большасць беларусаў знаходзіцца ў краіне. Таму над чым мы назіраеце? За чым? То бок, што адбываецца ў краіне, як мяняецца працэс адукацыі і можа усім валіць? Ну, я не буду прызываць усіх валіць за Беларусі, але ведаю, што мы атрымоўваем шмат даволі зваротаў ад беларускіх студэнтаў у Беларусі, якія сутыкаюцца зараз з выклікамі ў беларускай сістэме адукацыі. І назіраючы за тэндэнцыямі, якія зараз ёсць у краіне, рэжым спрабуе усімі метадамі зняважыць усе магчымасці, якія толькі могуць быць для адукацыі ў Еўропе, то бок яны спрабуюць зрабіць так, каб студэнты, моладзь не з'язджала з краіны, таму што яны прызнаюць, што для беларускай моладзі даволі актуальна глядзець там на западныя краіны, глядзець на эканамічнае становішча, глядзець на магчымасці, якія ёсць зараз студэнтаў, якія навучаюцца за граніцай, якія ёсць, напрыклад, там магчымасці для працы, для асабістага развіцця, для, не ведаю, там нават у культуры, магчымасці для вандровак. Таксама гэта даволі такая актуальная тэма для ўсіх, мне падаецца, для ўсёй моладзі была і будзе, і гэта файна. І вось рэжым, заўважаючы гэтую тэндэнцыю таго, што моладзі ўсё яшчэ цікава Еўропа, нягледзячы на тое, што рэжым прыбраў там нейкую іншую палітыку ў сваім развіцці, яны спрабуюць вось гэты механізм увесці, каб затрымаць беларусаў на тэрыторыі краіны. І першае, што яны зрабілі, гэта яны ўсё яшчэ спрабуюць увесці большы тэрмін адпрацоўкі пасля атрымання адукацыі на бюджэтнай форме і таксама на платнай форме. Вось яны ўсё яшчэ плануюць гэтую норму ўводзіць, павялічваецца гэты срок, на які студэнты прывязваюцца да месца працы. Мне паведамлялі, напрыклад, тыя студэнты, якія вучацца на медычных універсітэтах, што там даволі зусім дрэнная сітуацыя зараз, таму што шмат студэнтаў размяркоўваюць, напрыклад, у рэгіёны, дзе яны, па-першае, не маюць нейкіх сувязяў, дзе вельмі дрэнныя умовы для працы, і яны спрабуюць, напрыклад, вось гэтая сістэма, па якой студэнты паступаюць па кантрактнай такой адукацыі, то бок яны падпісваюць спачатку кантракт з нейкай там установы, у якой яны будуць адпрацоўваць, а потым ужо ідуць на адукацыю. І вось гэтае месца яны, па-першае,
павялічваюцца, то бок ёсць такая матывацыя для студэнтаў, каб гэтыя кантракты падпісваць, але не будзе магчымасці з гэтых кантрактаў выйсці легальна, каб не адплачваць гэтую вось павіннасць потым да дзяржавы. І мне шмат студэнтаў пісалі пра тое, што яны там апынуліся ў сітуацыі, калі яны там былі размеркаваны ў нейкую вёску, у якой няма там ні лагістычных магчымасцяў, так даецца жыллё, але жыллё даволі нізкай якасці, у іх там няма кантактаў, яны ў псіхалагічным дрэнным становішчы, таму што ім не аказваць ніякай падтрымкі. І ну і насамрэч дзяржава проста закідвае гэтую моладзь у, напрыклад, умовы, калі там у вёсцы няма больш нейкіх іншых лекараў, то бок адзіны лекар, які ёсць у гэтай вёсцы, і гэта вось толькі выпусціўшыся студэнт. І гэта насамрэч не добрая практыка для студэнцтва, па-першае, па-другое, гэта ніяк не дапамагае гэтым вяскоўцам, напрыклад, якія патрабуюць нейкай медычнай дапамогі, але дзяржава такім чынам проста выкарыстоўвае студэнтаў як такую працоўную сілу, якую можна закінуць там нейкія рэгіёны, у якіх патрэбна гэта дапамога, але насамрэч яны проста не закрываючы дзіркі, якія зараз ёсць у нашай сістэме, яны проста закрываюць іх моладдзю. Вось, напрыклад, абітурыент прыйшоў ва ўніверсітэт, правучыўся, пабачыў, як там усё адбываецца. Я ведаю, што ў некаторых універсітэтах нават увогуле сказалі, што ў любы момант да вас могуць падысці, ўзяць ваш тэлефон, так, і праверыць, што там напісана. Так. Сапраўды такое ёсць, так? Ёсць, такое ёсць. Ну, па крайней мере, мне пра гэта паведамляюць студэнты, што універсітэты былі вось 20-го года, але таксама і да гэтага гэта было, але пасля 20-го года гэтая сітуацыя пагоршылася і зараз пагаршаецца яшчэ больш, таму што рэжым заўважае, што студэнцкія вось гэтай камьюніці, яны заўсёды былі такім цэнтрам развіцця новых вольнай думкі, так, таму што студэнтам патрэбна гэта альтэрнатыва, ім патрэбны гэтыя магчымасці, яны хочуць і прагнуць добрага жыцця, і гэта даволі класная матывацыя, але рэжым не можа даць такой вось гэтага добрага жыцця, якога яны жадаюць, ён не можа яго прадставіць. Ну так. І таму ён зажимае гайкі яшчэ больш, і ўжо адразу на першых вось гэтых курсах, і гэтых далей адукацыя становіцца ўсё больш мілітарызаваная, так, мілітарызавана. І што адбываецца? Вось, напрыклад, студэнт правучыўся год ці два, адчуў увесь гэты ціск сістэмы, так, стаў яшчэ больш дарослым, зразумеў, што так жыць не можа. А беларускае ў мяне ёсць адчуванне, што увогуле моладзь, новае пакаленне, яно больш такое канкрэтнае у сэнсе. Вось мне не падабаецца, і я гэтага рабіць не буду. Вось проста не буду. Вось такое. Калі мы яшчэ неяк там з намі можна было дамовіцца, тут ужо дамаўляцца, мне здаецца, вельмі цяжка. Вось я так сказаў, і вось я так буду рабіць. Окей, і я ўяўляю, у якім псіхалагічным стане, па-першае, гэтыя людзі так могуць быць, знаходзяцца, калі яны расплюшваюць вочы, бачаць, што адбываецца ў нашай краіне, ў гэтай сістэме. І яны жадаюць куды-небудзь перавесціся, напрыклад, так? Ці ёсць магчымасці менавіта не ісці ад першага курса кудысьці, так? Ці паступаць там по-новому у нейкі еўрапейскія ВНУ, а менавіта перавесціся, напрыклад, з другога курса там па сваёй спецыялізацыі. Ведаеце вы такія магчымасці? Так, такія магчымасці ёсць. Вось тут таксама дадам пра тое, што Gen-Z, яны наогул такія больш... Яны, па-першае, маюць больш альтэрнатывы, яны бачаць больш альтэрнатывы для таго, што яны бачаць, у іх ёсць TikTok, у іх ёсць там магчымасць карыстацца сацыяльнымі сеткамі, у якіх яны бачаць гэту альтэрнатыву. У розных універсітэтах яны бачаць, што можа быць па-іншаму, але гэтага дасягнуць не могуць. Таму яны будуць абіраць тыя магчымасці, якія ім даюць гэта дасяг да лепшага жыцця. Такая магчымасць ёсць 100% у ЕГУ. Яны найбольш адкрыта ставяцца да тых, хто пераносіць свае дакументы з Беларусі ў іншыя універсітэты, і яны больш адкрыты да таго, каб гэтыя дакументы прымаць. То бок, напрыклад, мяне прымалі ва універсітэт па фатаграфіі дыплома, то бок нават не апасталяваныя, і гэтая магчымасць, дарэчы, яна сохранілася да гэтага дня. Такія ж магчымасці ёсць у польскіх ВНУ. Не ўсе яны будуць так адкрыта ставіцца, але калі
атрымаецца вось гэтую выпіску атрымаць дыплому, яе зацвердзіць, калі ёсць магчымасць, калі не, то можна паспрабаваць і без яе, але вось нейкія дакументы ўсё ж такі патрабуюць. Калі ёсць магчымасць фатаграфаваць там нейкія знакі ў дыпломе, то гэта можна выкарыстоўваць як адзін з дакументаў, які пацвярджае то, што вы навучаліся ў ВНУ, і выкарыстоўваць потым у універсітэтах. Нічога сабе, я не думала, што ёсць магчымасць так проста паказаць фотаздымак, вось хто гэтаму паверыць, як. Ну, універсітэты і краіны, якія нашыя суседзі, скажем так, яны разумеюць сітуацыю ў Беларусі, яны разумеюць, што немагчыма атрымаць апастыль, калі, напрыклад, ёсць палітычнае праследаванне ў Беларусі. Яны разумеюць, што беларускія студэнты, яны даволі сільна рэпрэсаваная група, і яны разумеюць, што яны гэта менавіта адзіная магчымасць для таго, каб выратаваць студэнтаў ад таго, каб яны, напрыклад, абіралі Расею ці там ехалі вучыцца ў Кітай. І яны разумеюць для сябе гэтую рызыку, таму што калі яны згубяць пакаленне маладых беларусаў, якія выбіраюць Расею замест Еўропы, яны губляюць вось гэтую перспектыву развіцця Беларусі ў дэмакратычным кірунку. Ці варта сёння студэнтам арыентавацца на замежную адукацыю? Так, якія яшчэ ёсць варыянты. Я просто назірала за станам адукацыі ў Беларусі за паследнія годы, і насамрэч засталіся добрыя настаўнікі, настаўніцы, якія ўсё яшчэ препадаюць у ВНУ, але даволі вялікая частка настаўнікаў былі звольнены за сваю палітычную пазіцыю. Таму мне наўпрост, па-першае, мы ўжо разважалі на гэты конт, наконт таго, што беларуская адукацыя наогул састарэла, яна не адаптаваная пад цяперашнія запыты працоўнага рынку, але сітуацыя пагоршылася за апошнія гады, таму што ты настаўнікі, якія выкарыстоўвалі новыя падыходы, якія сачылі больш за еўрапейскімі нейкімі тэндэнцыямі, за міравымі тэндэнцыямі, яны былі вымушаны з'ехаць. Ці ёсць, якія ёсць рызыкі менавіта ў адтоку мазгоў з Беларусі? Вось, і да гэтага ж у мяне такое пытанне, ці можа сёння кабінет, так, ці іншыя нейкія нашыя дэмакратычныя структуры за мяжой, тыя, хто знаходзіцца за мяжой, так, прапанаваць альтэрнатыўныя нейкія праграмы падтрымкі для беларускай моладзі менавіта ўнутры краіны, ці гэта вельмі складана? Так. Мне падаецца, самая вялікая рызыка таго, што моладзь з'язджае, гэта тое, што яны проста не павернуцца. І мы павінны гэта уявіць і зразумець і падумаць над тым, як мы будзем гэтую моладзь і наогул беларусаў вяртаць у Беларусь потым, таму што дэмаграфічная сітуацыя ў Беларусі, яна не становіцца лепшай, яна толькі пагаршаецца яшчэ з умовамі таго, што моладзь усё ж такі часткова з'язджае і ў Расею, і ў Кітай, і ў іншыя краіны. І таму вось у Расіі там ёсць шмат праграмаў, якія пераманіваюць там усіх лепшых студэнтак з Беларусі ў Расію, потым прапаноўваюць даволі добрыя магчымасці для працы, таму што ім таксама разумеюць, што іх дэмаграфічная сітуацыя таксама не выглядзіць такой светлай, як это магло быць. Таму мы павінны уяўляць і разумець, што нам гэтую моладзь мы будзем павінны стварыць такія умовы, каб гэтая моладзь захацела вяртацца потым у краіну. І для гэтага нам патрэбна будзе распрацаваць там і магчымасці для працы, і для бізнесу, і для адукацыі таксама, і для таго, каб яны маглі рэалізоўвацца і будаваць сваю краіну такой, якой яны яе бачаць. І вось гэта такая рызыка, якую вось насамрэч зараз я не ведаю, як вырашаць, таму што я разумею, што заклікаць моладзь заставацца зараз у краіне я не магу сябе дазволіць, таму што я сама таксама з'ехала па палітычных прычынах, але я разумею тых, хто з'язджае не па палітычных прычынах таксама. І заклікаць з'ехаць я не магу, таму што мы па сутнасці губляем і заставляем толькі ў краіне тых, хто больш-менш згодзен павінавацца гэтаму рэжыму і жыць у гэтых умовах. Трэба яшчэ казаць, я думаю, пра тое, што заўсёды будуць і застануцца людзі, так, якія будуць вучыцца і жыць далей там у краіне, будуць гатовы з'ехаць. Тут ёсць яшчэ момант, не калі ты згодзін ці не згодзін з сітуацыяй Беларусі, там з рэжымам, з рэпрэсіямі, так. А калі у цябе проста няма псіхалагічнай там
сілаў просто кудысьці паехаць. Сіл просто няма грошай, таму што тут таксама трэба разумець, што калі ты з'язджаеш у новую краіну, патрэбна грошы, патрэбна недзе працаваць, ці падтрымка бацькоў, ці там на кватэру. Нейкі вопыт, насамрэч, таму што студэнтам наўпрост так з'ехаць у нейкую краіну без вопыта працы, гэта даволі цяжка. І вось насамрэч моладзь у гэтым такая вельмі група, якая падвержана рызыкі, таму што яны не маюць вось гэтага фінансавай падушкі, яны не маюць гэтай адукацыі, напрыклад, якая б дазволіла ім працаваць у нейкіх кампаніях, яны не маюць досведу працы, і гэта ўсё стварае такія вельмі цяжкія ўмовы для таго, каб з'ехаць, асабліва, калі няма падтрымкі бацькоў. Угу. Я разумею, што вы з'язджалі самі экстрана, так? Так. Што вы параілі, можа, маладым людзям сёння, якія задумваюцца, у якіх ёсць яшчэ нейкі час, каб падрыхтавацца да пераезду, чаму павучыцца, там, не ведаю, што трэба з сабой узяць? І маральна, і немаральна. Так. Калі ёсць выбар з'язджаць і не з'язджаць, вы ўсё ж такі абралі з'язджаць з краіны, то падрыхтуйце, па-першае, усе дакументы, зрабіце копіі ўсяго, што толькі можаце зрабіць, запастылюйце ўсё, што толькі можаце запасталяваць, зрабіце новы пашпарт, і толькі потым, можа, яшчэ прайдзіце там нейкія праграмы там па чэкапы здароўя, проста на ўсялякі выпадак, таму што вось пры легалізацыю гэта ўсё ж такі займе нейкі час на тое, каб гэты дасяг да бескаштоўнага медыцынскага абслугоўвання яго атрымаць. Таму ўсё, што можаце зрабіць, і толькі потым з'язджайце. Але насамрэч, мне проста падаецца, што з'язджаць выбіраюць, і ўсё ж такі, я калі думаю пра тое, як студэнтам паступаць за мяжу, і гэта даволі цяжкае рашэнне, калі, напрыклад, у сям'і там не было досведу адукацыі за мяжой, ці сябры там не з'язджаюць, ці некаму проста распавесці, таму вось гэтая сетка, якая падтрымлівае аднаго з студэнтаў, гэта даволі важнае такое асяроддзе, якое падтрымлівае студэнтаў, якія збіраюцца ўсё ж з'язджаць. Таму вось калі ёсць магчымасць таксама знайсці гэтыя студэнцкія там нейкія чаты, кам'юніці, якія падтрымалі вас у гэтым працэсе, гэта таксама даволі каштоўная серада, якое павінна лепш і менш цяжка існаваць студэнтам. Ясна. Дзякуй за такія парады. Адукацыя – гэта не толькі індывідуальны выбар, гэта яшчэ і палітычны дыялог. Учора, калі мы рыхтаваліся да гэтага эфіру, вы згадвалі пра працу пары разам з Ольгай Карпушонак, якая нібыта напісала там пра тое, што была сітуацыя з Паўлам Латушкам, сітуацыя харасменту, і гэтак далей. То бок проста гэта імя сёння на слыху. У мяне, па-першае, такое пытанне, а якія там пытанні беларуская дэлегацыя паднімае, вось у кантэксце адукацыі менавіта. Мы заўсёды сустракаемся з дэлегацыямі розных краінаў, і гэта першая такая самы прамы кантакт, які мы можам атрымаць, таму што вось нашы кантакты там, гэта па-першае амбасады, па-другое, гэта дэлегацыя краінаў, то бок гэта парламентарыі, якія маюць прамы ўплыў на заканадаўства ў гэтых краінах. І мы заўсёды даем рэкамендацыі па таму, якія ўмовы стваралі студэнтаў з Беларусі, каб яны маглі атрымоўваць адукацыю ў гэтых краінах. Гэта легалізацыя, гэта дакументы, гэта большая магчымасці для, напрыклад, адукацыі бескаштоўнай, то бок большая колькасць стыпендый ў розных краінах. Асабліва вось першае пытанне, якое мы здабаем, гэта заўсёды дакументы, таму што ў розных краінах розныя патрабаванні, і мы заўсёды адвакатуем за тое, каб гэтыя ўмовы паляпшаліся для студэнтаў, каб было больш віза для студэнтаў, каб было больш мабільнасці, праграмаў, якія б дазвалялі студэнтам з'язджаць з Беларусі і атрымоўваць адукацыю ў еўрапейскіх краінах, а не ў Расіі. Дзякую. Вось я так разумею, што вы былі блізка знаёмы з Ольгай? Даволі блізка. А можаце нешта пра яе распавесці увогуле, які яна чалавек, я не ведаю, у кантакце, там, якія лепшыя ці не лепшыя бакі, і што вы думаеце наконт сітуацыі, якая адбылася? Мы з ёй пазнаёміліся вось якраз, калі яна абіралася ў дэлегацыю ПАРЭ у Коордынацыйнай радзе. Да гэтага мы не камунікавалі так блізка, але я ведала пра яе існаванне, скажем так. Я ведала пра яе гісторыю, пра тое, што яна юрыстка, пра тое, што яна была ў нейкім баку там праваабаронцы, ці штосьці такое чула пра яе, але вось потым, калі мы ўжо паехалі разам на сесію ПАРЭ, тады я ўжо даведалася пра яе больш блізка і асабіста. Яна заўсёды прэзентавала сабе як тую, хто адвакатуе правы беларусаў,
і вось у гэтым я просто бы адзначыла, што яна выглядала напрыканцы вось нашага супрацоўніцтва з ёй як чалавек, якому вельмі баліць за беларусаў. У нас была сустрэча з ёй за украінскай дэлегацыяй, дзе яна распавядала менавіта пра праблемы беларусаў, якія зараз пражываюць ва ўкраіне, з якімі праблемамі сутыкаюцца, як іх вырашаць. То бок яна даволі шчыра займалася гэтым пытаннем, яна разумела сітуацыю, яна ведала, што запытваць у гэтай украінскай дэлегацыі і як гэтыя праблемы ўздымаць. І ў гэтым моманце яна выглядала як такая экспертная актывістка, якая займаецца сваёй працай, займае сваё месца і умее рабіць сваю працу каштоўна. Тады ў мяне не ўзнікала нейкіх пытанняў, таму што вось, напрыклад, таксама я назірала за яе ўзаемадзеяннем з Паўлам Латушка, як яны паводзілі адно з адным сабе, і я б ніколі не змагла сказаць, што ў іх там былі нейкія канфлікты ці праблемы, яны паводзілі сабе даволі там па-сяброўску, скажем так, па міміцы там не было зразумела, што там нейкі ёсць бэкграунд, калі ён быў. Я вось зараз таму, што я бачыла гэтае вось узаемадзеянне паміж Вольгай і паміж Паўлам, я б зрабіла такую выснову, што гэта можа быць усё ж такі правакацыя спецслужбаў, таму што гэта было б відна, бачна хаця б у нейкім чыне. Таму я вось зараз схіляюся больш да версіі таго, што яна ўсё ж такі можа напрыканцы сваёй працы з ёй штосьці здарылася, ці там, не ведаю, нейкае было псіхалагічнае становішча, якое яе як бы прымусіла да таго, каб яна супрацоўнічала са спецслужбамі, але вось зараз гэта выглядае так, што ўсё ж такі нейкая супраца была, таму што не было нейкага прадпасыла да таго, каб гэтая гісторыя нейка здымаліся ў такім разе, і я просто не ведаю, каб яна кансультавалася з кімсьці, ці там распавядала гэта гісторыя камусьці, таму зараз гэта выглядае вельмі небяспечна. Ясна. І кантактаў з нейкімі блізкімі, там увогуле з кім яна сябравала, можа блізка, там не ведаю, што кажуць людзі? У нас ёй даволі былі блізкія стасункі наконт таго, што яна магла мне там пісаць проста не па працы, там спытваць, як у мяне там справы, распавядаць, як яна сабе адчувае. І вось напрыканцы там апошні месяц у яе быў такі крыху дэпрэсіўны стан, то бок яна там неяк можа расчаравалася у тым, як яна працавала ў Дамсілах, можа ёй не хапала там нейкіх можа там былі нейкія больш вялікія амбіцыі, якія яна не рэалізавала, і з-за гэтага яна расчаравалася. Вось штосьці такое было ў яе тоне камунікацыі, што паказвала, што яна можа там не ў самым лепшым стане. І вось у гэтым можа быць якраз у гэты момант такога асабістага упадку, да яе можа звярнуліся спецслужбы, і ў гэтым моменце пачалі апрацоўку, можа там яе пачалі там пагражаць чымсьці. Я не ведаю гэтых дэталяў, але вось такое у мяне асабістае адчуванне. Ці наадварот звярнуліся, і праз гэта магчыма быў такі настрой. Можа быць. Таксама магло быць. А скажыце, вы кажаце апошні месяц, гэта вось менавіта вось жнівень. Так. Так. А што можа, калі я магу запытацца, так, калі не дуже там прыватная, што канкрэтна яна магла пісаць? Вось па чым вы разумелі, што нешта з настроем не так? Просто па рэакцыях на паведамленні, напрыклад, яна заўсёды была такая больш аптымістычная, яна там жартавала неяк у камунікацыі, а вось апошнія разы яна просто там нейк суха адказвала на паведамленні. Мы вось рыхтаваліся якраз да сесіі па РЭМ, абмяркоўвалі там нейкія тэзісы, якія яна прэзентавала на гэтай сесіі па РЭМ, якая адбудзецца вось менавіта ўжо ў верасні, то бок яна планавала на яе патрапіць неяк, і вось у гэтай камунікацыі яна просто вела сябе неяк не па-сяброўску, не так як звычайна. А яна, можа, яна не была агрэсіўнай, ці, напрыклад, яна нікога не крытыкавала вось моцна, напрыклад, а вось той нічога не робіць, ці там яшчэ не? Не, такога не было. Насамрэч, вось за мной такога не было, можа, з кімсьці было, але я пра гэта не ведаю. Дзякуй вялікі. Будзем сачыць за гэтай сітуацыяй. Спадзяемся, што Вольга жывая, здаровая. Як доўга яна не выходзіць з вамі? Некалькі дзён, то бок з 28 жніўня. З 28 жніўня? Вось 29-го яна запосціла гэтае відэа. Пару дзён таму таксама запосціла відэа. Вось мы тэлефанавалі на асабісты нумар, мы там спісваліся, там пыталіся ёй неяк тэлефанаваць у тэлеграме. Яна не адказвае ні на тое, ні на іншае. Таму ёсць аснова, уявіць, што з ёй штосьці адбылося. То бок вы пісалі ўжо пытанні непасрэдна па гэтай сітуацыі, і на гэтае пытанні ўжо яна не адказвала і не выходзіла з вамі на сувязь пасля пытанняў тых самых, так? Так.
Мы вось праводзілі аналіз гэтых відэа, і там было бачна, напрыклад, што яна там мяняла гэтыя гарады, там спачатку быў Гранада, потым там апошняе відэа яна запосціла ўжо з Мадрыды там па фону, калі паглядзець. Таксама аналізавалі гэтае відэа праз ідэнтыфікатары, і ўсё выглядае так, што там на вельмі вялікі адсотак гэта натуральна знятае відэа, там няма ніякіх падменаў, няма ніякіх мадыфікацый у гэтых відэа, таму яна іх записывала сама, але вось менавіта ў якім стане. Там на апошнім відэа бачна, што яна там можа чытае з промптару. Вось гэта розніца таксама яна даволі бачная па настрою паміж першым і другім відэа. Там астатнія гэта ўжо такі спекуляцыя наконт таго, якімі наставішы заходзяцца зараз. Вось мы бачым, што атрымліваецца, што і працуюць спецслужбы, увогуле я не кажу пра канкрэтную сітуацыю, тут астаецца толькі здагадвацца, што адбываецца, улічваючы такія не самыя пазітыўныя, мякка кажучы, настроі ў беларускім грамадстве, людзей, якія менавіта з'ехалі асабліва, улічваючы вялікую колькасць канфліктаў, якія ёсць сёння між беларусамі, людзі моцна раз'ядналіся, і ўжо не адчуваецца такая моцная кансалідацыя, якая адчувалася там менавіта ў 2020 годзе і пасля. То бок я не кажу пра ўсіх, і мы ведаем, што беларусы падтрымліваюць адно аднога і там данаціць на, дарэчы, можна заданаціць на дапамогу дзеткам палітвязняў. Байсол аб'явіў чарговы збор, і ўсе, хто хоча далучыцца, далучайцеся, калі ласка, гэта добрая справа, трэба падтрымліваць сваіх. Але ўсё ж такі, на чым трымаюцца сёння дэмакратычныя сілы Беларусі, на ваш позірк? І ці не страшна, што ўсе расчаруюцца і разбягуцца? Мне падаецца, што вось гэта, можа, раз'яднанне грамадства там на нейкія розныя погляды, гэта таксама нармалёвая сітуацыя, таму што у нас усіх ёсць рознае разуменне таго, якія там стратэгіі працуюць, якія трэба прытрымаць крокі для таго, каб дасягнуць нашы агульныя мэты. Але вось гэтая мэта ў нас ўсё яшчэ, мне падаецца, агульная. Мы ўсё яшчэ хочам вярнуцца ў сваю краіну, мы ўсё яшчэ хочам зрабіць яе дэмакратычнай. І вось дэмакратыя гэта менавіта пра тое, каб гэтая дыскусія мець на роўным такім партнёрскім узроўні. І мне падаецца класна, што, напрыклад, у Каардынацыйнай радзе мы бачым гэтую рознасць розных там фракцый, розныя падыходы да камунікацыі, розныя падыходы да таксама публічных выступаў. І гэта класна, што мы бачым і можам, вось таксама беларусы могуць асацыяваць сябе з рознымі персаналіямі ў дэмакратычных сілах, з рознымі стратэгіямі, падзяляць розныя меркаванні. І мы вось як дэмакратычныя сілы, мы ўзялі на сябе такую адказнасць зрабіць першы крок і паказаць, што такое дэмакратычнае грамадства, у якім ёсць гэтая рознасць, і гэтая рознасць працуе не на раз'яднанне дэмакратычных сілаў, а менавіта на тое, каб вучыцца гэтае рознае меркаванне аб'ядноўваць, будаваць гэтыя дыскусійныя пляцоўкі і ў гэтых дыскусіях знаходзіць тое, што вось тую ісціну, да якой мы ўсе там прагнем. Так? І мне падаецца, што вось гэтая магчымасць на партнёрскім узроўні, на узаемапавагі і мець магчымасць абмяркоўваць гэтае пытанне, якія нас усіх хвалююць, і прыходзіць да нейкіх рашэнняў агульных праз гэтыя дыскусіі, гэта тое, чаго мы ўсе так прагнем. Добра, дзякую вам за вашу працу. Хацела задаць такое пытанне, якое тычыцца студэнтаў, якія хацелі б вучыцца ці вучыцца ў Чэхіі. Ці вырашылася праблема з гэтым? Бо я ведаю, што праблема была досыць сур'ёзная, некаторым студэнтаў прыходзілася нават кідаць сваю там вучобу, з'язджаць у іншыя краіны. Якая сітуацыя сёння? Бо мы ведаем, што шмат гадоў, у прынцыпе, паступіць у Чэхію было не вельмі складана. Так, бо трэба было проста нават вывучыць мову, знайсці спецыялізацыю, калі ты ведаеш мову, ўсё, ты можаш проста вучыцца ў супер там прыгожым горадзе, на супер нейкай прафесіі, і гэта было вельмі доўга. Вось што цяпер і якія ўмовы для Беларусі, на што мы можам разлічваць? Умовы для паступлення ўсё ж такі тыя ж, якія былі, то бок трэба вывучаць чэшскую мову, вучыцца на чэшскай мове бескаштоўна. Гэтая магчымасць ёсць.
складанасці з візам, напрыклад, яны ўсё яшчэ захоўваюцца. Але калі ёсць запыты ў студэнтаў на тое, каб гэтае пытанне вырашаць, то бок у асабістым парадку, мы з гэтым дапамагаем. То бок мы можам там напісаць нейкія звароты ў консульства, каб гэтыя кейсы прастымуляваць. Яны не вырашаюцца на 100% усе, але былі пазітыўныя кейсы, якія... Былі пазітыўныя кейсы. Так. Дзякую вам яшчэ раз за вашу працу. Мы вельмі шмат апошнім часам размаўляем пра нейкія перамовы. Увогуле, глобальныя перамовы, там не вельмі. І нехта спрабуе там казаць, што важна налажваць нейкі кантакт нават з рэжымам, каб вызваляць палітвязняў, каб вырашаць нашы, ненармальна, што столькі гадоў ні ў чым не вінаватыя людзі сядзяць у турмах. Таму трэба дыялог, так? Але тое ж самае можна казаць, напэўна, і пра адукацыю. Мы сёння з вами паднялі такія праблемы пра беларусаў, якія застаюцца ўнутры краіны, якія з'язджаюць, і мы да гэтага часу вось робім гэты падзел. А не хацелася б, так? Ці, на ваш погляд, ці магчыма сёння шырэйшая нейкая размова, можа быць нават нейкі кантакт з рэжымам Беларусі, ці з нейкімі структурамі, ці ёсць нейкі амбасадар, голуб міра, які б дапамог гэта зрабіць, пра моладзевую палітыку паміж беларускімі вось структурамі і міжнароднымі партнёрамі, ці у тым ліку. Дыялог з рэжымам пра моладзевую палітыку. Я ведаю пра тое, што раней такія кантакты былі на базе міжнародных пляцовак. Напрыклад, у Радзе Еўропы былі магчымасці мець такія пляцоўкі для дыялогу паміж, напрыклад, НДА прадэмакратычнымі, і туды ж прыводзілі, напрыклад, Міністэрства адукацыі беларускае, дзе вось гэтая пляцоўка была для меркавання гэтай палітыкі, якую напрымаюць. Але насамрэч у дадзены момант мы маем такую сітуацыю, што усе, хто займаюць там нейкія номенклатурныя пасады, гэта не чыноўнікі, гэта не міністры, гэта ўсё ж такі номенклатура. Яны свае рашэнні прымаць наўпрост так не могуць зараз. І то бок, калі мы гаворым пра дыялог, каб неяк паўплываць на гэтых міністраў, нам патрэбна разумець, што яны ўсё ж такі маюць нейкі ўплыў на сваю палітыку. На жаль, зараз я, напрыклад, не бачу такой аўтаноміі міністэрстваў адно ад аднаго, ад там нейкіх высшых інстанцый, яны не могуць прымаць свае рашэнні, таму што яны таксама рызыкуюць заўсёды сваёй пасадай. То бок для іх патрэбна стварыць такія ўмовы, каб яны адчулі сабе ў бяспецы прымаць нейкія рашэнні, якія будуць, можа, не так адпавядаць той ідэалогіі, якую зараз прапановвае рэжым, той траекторыі, якую зараз рэжым абраў. Таму што, напрыклад, мае прапановы па моладзевай палітыкі, яны не ўсе адпавядаюць і ўпісваюцца тую карціну міра, якую зараз вымалёўвае Лукашенка, і яна не дазваляе, напрыклад, выкарыстоўваць моладзь як нейкі абарончы капітал, як нейкую частку грамадства, якую патрэбна ідэалагізіраваць, якую патрэбна гэта нейкія тэзісы пра тое, што там не ведаю, што яны зараз распавядаюць пра тое, што аўтакраты гэта моцная сіла, якая дапамагае грамадству функцыянаваць. Вось нейкія такія тэзісы яны распрацоўваюць зараз у грамадстве, якія, мне падаецца, ідуць у вельмі шчыры такі канфлікт за тым падыходам, які павінна мець моладзевая палітыка. Моладзевая палітыка павінна будавацца на тым, што моладзі, якой бы яна не была, якой бы ідэалогія яна не прытрымлівалася, якія б яе не былі погляды, яна павінна атрымоўваць усе магчымасці для развіцця. Пакуль мы не знайдзём гэтую магчымасць для таго, каб зразумець адно аднаго, зразумець, што ў нас усіх адна цэль, напрыклад, мая цэль гэта тое, каб у моладзі Беларусі была магчымасць быць сабой і жыць нармалёвае жыццё, мне падаецца, што нармалёвыя міністры таксама выкарыстоўвалі гэта як такую магчымасць для зразумення адно аднаго, і калі яны будуць адкрыты для дыялогу, для адказу на нашы там нейкія звароты, для таго, каб паразмаўляць з намі, паслухаць нашы, напрыклад, погляды на то, як развіваць палітыку Беларусі у далейшым, мы былі б да гэтага таксама адкрыты. Дзякую вам вялікі. На такой ноце мы скончым наш сённяшні эфір. Дзякую, што завіталі да нас у студыю. Я нагадаю, што у нас у гасцях была прадстаўніца аб'яднанага і пераходнага кабінета па моладзевай палітыцы і студэнцтву Маргарыта Ворахова. Дзякую, што завіталі яшчэ раз. Дзякую шчыра. Гэта быў эфір Еўрарадыё. З вами працавала Марыя Вайтовіч. Заставайцеся з намі.